Міжнародны юніёрскі турнір, які ўжо не першы раз праходзіць менавіта на пінскіх кортах, сёлета сабраў 64 удзельніка з 4 краін СНД і Еўропы. На працягу 10 дзён спартсмены, узрост якіх не перавышаў 16 гадоў, спаборнічалі за перамогу ў адзіночным і парным разрадах і набіралі рэйтынгавыя балы. Таких турниров у нас, в принципе, в республике, наверное, по-моему, 2 только. Я имею в виду, что вот именно до 16 лет. Что в разные возрастные категории, но они больше, конечно, для спортсменов с тем, чтобы они набирались опыта. Мінчанін Даніїл Остапенко у свае 16 гадоў ужо прыняў удзел у 130 нацыянальных і міжнародных турнірах па тэнісе. У адзіночным фінале Пінск Оупен ён стаў пераможцай, і гэты тытул стаў трэцім у кар'еры юнага спортсмена. Мне нравится сюда приезжать. Жалко, это последний раз, потому что в следующем году уже будут играть ребята помладше. Но я бы еще вернулся сюда на турнир. Дарэчы, усе паўфіналы першага пасля зімы турніра сярод юніёраў сталі выключна беларускімі. Свае сілы ў хатнім спаборніцтве спрабавалі і 2 выхаванцы другой спартыўнай пінскай школы Олимпийского резерва. Это первый турнир на кортах, и сюда приезжает множество достаточно хороших спортсменов, хорошего уровня, и сразу видно, кто чем занимался зимой. Вот. Тут были наши 2 пинчанина, которые участвовали, парень и девушка, наши спортсмены. Вот. И, к сожалению, парень проиграл еще в квалификации, а Крупич Валерия, она прошла до 3-го круга, но тем не менее тоже вылетела. И опять же, все это сказывается в подготовке спортсменов. Нягледзячы на моцныя тэнісныя традыцыі, якім амаль 65 гадоў, пінскія спартсмены пакуль не могуць разлічваць на якасны новы ўзровень падрыхтоўкі. Прычына ў адсутнасці неабходнай базы. Замест крытых кортаў больш за 100 дзяцей вымушаны з лістапада па май месціцца ў школьнай зале, дзе ўмовы не адпавядаюць не толькі міжнароднаму ўзроўню, але нават сталічнаму. В связи с тем, что дети зимой не имеют игрового опыта, в связи с нехваткой базы, здесь остро стоит вопрос о постановке или строительстве крытых теннисных кортов. И этот вопрос, к нашему счастью, сейчас поднимается со стороны Республиканской федерации тенниса и города Пинска. Будучыя корты плануецца ўзвесці на тэрыторыі стадыёна Прыпяць, было трэніравальнай базы пінскіх футбалістаў і легкаатлетаў. Вось менавіта гэта месца, на думку Валерыя Маркмана, падыходзіць ідэальна. Відавочна, што сам горад такі маштабны праект, прыблізны кошт якога составіць ад $700 000, рэалізаваць не здолее. Спадзяецца на дапамогу абласной улады. Частку выдаткаў абяцае ўзяць на сябе і Беларуская федэрацыя тэнісу.